Усім прывітанне, мяне зовут Даша. Сёння 14 лістапада і ў сваім жыцці я люблю дзве рэчы. Пакемонаў і, канешне же, каву. Сёння я хочу вам распавесці пра чэлендж, які я пачала рабіць прыкладна месяц таму і які, напэўна, можа быць некаму з вас цікавым. Карацей, эміграцыя. Вы ведаеце, усе складана, пераехалі, шукаем сяброў, шукаем новае месца, прычыну выходзіць з дома проста так. І адна з прычын, якую я знайшла для сябе выходзіць з дома кожны дзень, гэта тое, што можна ісці ў кавярню і пакупаць там смачную каву, і не толькі смачную каву, но і смачную булачку. Але, як вы разумееце, каштуе гэта даволі шмат. Мы ў Брытаніі, і таму сёння мой суперсмачны, суперклёвы цынамон-бан і мой звычайны, але класны капучына каштаваў мне 7 фунтаў 80 пенсаў, нешта такое. Напрыканцы верасня я палічыла, колькі гэта ўсё каштуе грошай і вырашыла, што трэба нешта з гэтым рабіць. Таму я вырашыла падключыць маю другую любоў пакемонаў і паспрабаваць неяк матываваць з іх дапамогай сябе піць менш кавы ў кавярнях. І таму я вырашыла рабіць так. Кожны дзень, калі я выходжу на вуліцу, але не п'ю каву ў кавярні ці не беру там нешта смачнае ўзяць з сабой, я кладу на спецыяльны рахунак 4 фунта, якія я пасля спакойна трачу на пакемонаў. Вырашыла, што можна рабіць так на працягу года і напрыканцы паглядзець, у прынцыпе, колькі грошай я патраціла на каву, колькі грошай я патраціла на пакемонаў і галоўнае, напэўна, самае цікавае, паколькі пакемонаў, у прынцыпе, можна яшчэ і перапрадаваць. Можна будзе паглядзець, ці змагла я апынуцца ў плюсе з гэтай сваёй звычкай і акупіць усю тую каву ў кавярнях, якую я п'ю, ці, напэўна, нешта трэба яшчэ рабіць больш складанае. І сёння, 14 лістапада, мы падводзім вынікі першага месяца майго чэлленджу. Паглядзім, колькі пакемонаў я набыла, колькі я прадала і, у прынцыпе, як яно ўсё ідзе. На што яшчэ я патраціла грошы за кастрычнік? Гэта перадрэліз новага пакемонскага сета Surging Sparks, ці успыхваючыя іскры, нешта такое, напэўна, было б, калі б мы перакладалі гэта на беларускую мову. У чым прынцып гэтага івэнта, гэтага мерапрыемства? Калі выходзяць новыя сеты пакемонаў, прыкладна там раз на квартал, яны праз пару тыдняў яны праводзяць за пару тыдняў да выхаду яны праводзяць івэнт, у якім яны выдаюць вось такія каробачкі кожнаму, і ў гэтых каробачках ёсць нейкая калода і бустары. І твая задача гуляць гэтымі бустарамі, гуляць гэтай калодай, выйграваць ці прайграваць, а ў канцы атрымаць яшчэ бустараў гэтага новага сета. І мне вельмі падабаецца ўдзельнічаць у гэтых сетах, таму што заўжды, перад рэлізах, таму што заўжды я дастаю нешта класнае. Канешне, і ў гэты раз гэта было, шчыра кажучы, эпічна. Мы крыху пачыцілі, таму што я адчыняла бустары не толькі за сябе, но і за Мікалая, але, ніхто гэтага не чуў, ніхто гэта не ведаў, гэта ўсё адчыніла я. І вось на гэтым перадрэлізе я адчыніла вось такія карты. Вельмі шмат проста прыгожых, вялікіх, класных, вось, вы глядзіце, які фул-арт клёвы, і яго я адчыніла нават 2 раза, недзе тут ёсць яшчэ другі, вось тут другі. Вельмі, насамрэч, яшчэ і не толькі прыгожыя, але карысныя карты. І самае галоўнае, канешне, што я адчыніла, гэта самая дарагая карта гэтага сета. Трэцяя ці другая самая дарагая карта гэтага сета — гэта Latias EX. Гэта прыгожы арт, і калі глядзець на Латіоса, другога пакемона, які заўжды побач з гэтым, гэта, атрымоўваецца 2 карты ў 1 арт, яны складаюцца, вельмі прыгожа. І, адна з самых дарагіх картак сета, даражэй, напэўна, толькі Пікачу, вельмі прыгоженькі таксама, а гэта, колькі яна каштуе. Вось гэтую менавіта карту, якую я трымаю ў руках, я ўжо прадала за 135 фунтаў.
Да, даволі добра, можна было лепш. Я хацела 150, але ну прадалася за 135, на жаль, толькі. Таму вось як ёсць, як ёсць. Самая, напэўна, цікавая частка майго чэленджу, ці наадварот, самая нецікавая, каму як, гэта падлік грошай і таго, што ўвогуле як. Я зараз лічыла спачатку гэтага чэленджа до 17 лістапада, калі мы сёння записываем гэта відэа, і вось так кожны дзень я записываю, што грошы, якія я адклала, грошы, якія я ў гэты дзень патраціла на карткі, ці і грошы, якія я атрымала з продажу карт. Як вы бачыце, у пачатку кастрычніка мне было лягчэй гэтым усім займацца, але пасля да нас прыехалі ў госці, і ўсё пайшло па наклоннай. Насамрэч, даволі цікава. Я ўсё роўна, як вы бачыце, засталася ў плюсе, дзякуючы на продаж вось гэтай прыгожанькай карты Лацеса. Спадзяюся, праз год яна не будзе каштаваць 700, таму што я вельмі расстроюся, калі так будзе, але ладно. Як я сабе налічыла гэты плюс? Я ўзяла грошы, якія я адклала, грошы, якія я зарабіла з продажу гэтай карткі, якую я атрымала за гэты час, і адняла ад іх грошы, якія патраціла на пакемонаў за гэты час. Але, як вы бачыце, да, гэта крыху непрыгожа. Я патраціла грошай нашмат больш, чым я адклала. Да таго ж я ўсё яшчэ страціла грошы на каву з прысмакамі. І, ну, таму не вельмі зразумела, якая статыстыка. Што яшчэ не зразумела, у пакемон-карты, якія я прадала, я дадала толькі тыя карты, якія я прадала з тых карт, якія я адчыніла за вось гэты перыяд, але, ў прынцыпе, прадала шмат карт розных, і што калі мы ўжо дадаем сюды ўсе грошы, якія я трачу на пакемонаў паверх грошай з кавы, то, можа быць, сюды трэба дадаваць усе грошы, якія атрымоўваю з картак пакемонаў. Карацей, я не ведаю, пакуль што я палічыла так, можа быць, да наступнага відэа я што-небудзь прыдумаю іншае, што-небудзь перадумаю. Калі ў вас ёсць ідэя, як я павінна гэта ўсё лічыць, ці вы хаціце расказаць мне, як я шмат трачу грошай на усялякую херню, калі ласка, пішыце каментары.